У 2020 годзе у выніку масавых палітычных рэпрэсій сотні тысяч беларусаў пакінулі сваю радзіму і вымушана мігравалі ў Еўропу, дзе пачалася іх гісторыя на новым месцы. З гераічных падзей беларускай рэвалюцыі нарадзілася ідэя музея вольнай Беларусі, месца, дзе маглі б збірацца і ўзаемадзейнічаць тыя, каго яднаюць ідэі свабоды і дэмакратыі, а таксама вера ў новую, вольную Беларусь. Наш беларускі музей стаў месцам, дзе мы захоўваем дух барацьбы і супраціву беларусаў, якія змагаліся і працягваюць змагацца за свабоду і незалежнасць нашай краіны. Гэта месца, з аднаго боку, якое аб'ядноўвае беларусаў, беларускую дыаспору, але з другога боку таксама гэты музей упісаўся ў культурны ландшафт Варшавы, сталіцы Польшчы. Мы перакананы ў тым, што наш музей будзе вельмі важным элементам, дзе, захаваўшы нашу беларускасць, мы зможам яе пазней вярнуць у вольную, незалежную, еўрапейскую Беларусь. У музеі вольнай Беларусі кожны можа знайсці сваё месца і адчуваць сябе уключаным. Музей вольнай Беларусі – гэта не проста месца гісторыі. Гэта месца, дзе мы разам будуем нашу будучыню. Тут мы знаходзім свой шлях, сваю ідэнтычнасць і сваё месца ў грамадстве. Сардэчна запрашаем у музей вольнай Беларусі, месца згуртаванасці, разнастайнасці і ўзаемаразумення. Далучайцеся да нас у стварэнні лепшай будучыні для нас усіх.